Каго Лукашенко папярэджвае пра страшнае злачынства, якую катастрофу выпадкова раскрылі яго дэпутаты, а таксама якая бяда здарылася з элітнымі беларускімі вайскоўцамі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко сабраў сваіх самых топавых чыноўнікаў, каб палічыць грошы і вырашыць, як жыць далей. Але ж усё ізноў скончылася пагрозамі арміяй. У Палацы Незалежнасці прайшла вялікая нарада, прысвечаная беларускім інвестыцыям за мяжой і сумесным праектам з іншымі краінамі. І Лукашенко вынікамі працы на гэтай глебе быў вельмі незадаволены. Крайнімі, як звычайна, аказаліся чыноўнікі, бо логіка тут у Лукашэнкі звыклая. Я, маўляў, лятаю па ўсім свеце, з усімі дамаўляюся, а вы пасля нічога не робіце. І ў якасці прыклада Лукашенко прывёў дамоўленасць з уладамі Амана. Гэтая ўсходняя краіна даўно гатовая пабудаваць у Беларусі новы цэлюлозны камбінат, але далей за словы справа так і не прасунулася. І за гэта атрымаў наганяй прэм'ер-міністр Александр Турчин. Прошло уже немало времени. Что сделали? Правительство мне докладывает, уже второе правительство, второй премьер. Меморандум подписали. Думаем, планируем. Ну и сколько мы будем планировать? Заўважна, дарэчы, што Лукашэнку так спадабалася яго новая ідэя адпраўляць нядбайных аграрыяў на вайсковыя зборы, што цяпер ён хоча распаўсюдзіць такую практыку і на ўсіх астатніх. Прынамсі, прысутным чыноўнікам ён прыгразіў менавіта гэтым. Чиновники переливают из пустого в порожнее, который месяц, а проект не двигается. Вот отсюда и предложение: боты одели, кирзовые сапоги и в армию. Лукашенко ўсё ж прыняў новы закон, які значна пашырае паўнамоцтвы яго самага любімага ведомства. Гаворка пра камітэт дзяржаўнага кантролю і органы фінансавых расследаванняў. Паводле новага дакумента яны атрымаюць больш шырокі доступ да персанальных даных і банкаўскай інфармацыі беларусаў, а кіраўніцтва КДК будзе несці персанальную адказнасць за ідэалагічную працу і кадравую палітыку. Закон таксама значна пашырае і правы сілавікоў з дзяржкантролю. Цяпер яны змогуць самастойна вызначаць метады правядзення праверак і выкарыстоўваць сродкі фота, відэа і аўдыафіксацыі, а таксама праводзіць кантрольныя закупкі, аглядаць памяшканні, апячатваць касы і склады, патрабаваць дакументы і тлумачэнні. Таксама новы закон надзяляе камітэт дзяржаўнага кантролю дадатковымі паўнамоцтвамі ў сферы барацьбы з фінансаваннем тэрарызму і экстрэмісцкай дзейнасці. Страшная аварыя здарылася пад Асіповічамі. 20гадовы шафёр вайсковага пасажырскага грузавіка не ўпісаўся ў паварот, і машына перакулілася ў кювет. У выніку загінулі два чалавекі: 26гадовы сяржант кантрактнай службы Шабуневіч і 21гадовы радавы з прозвішчам Кіба. Яшчэ 14 пацярпелых вайскоўцаў шпіталізавалі з траўмамі рознай ступені цяжкасці. Прычым, паводле адной з версій, у гэтым грузавіку былі не шараговыя салдаты, а элітныя байцы сіл спецыяльных аперацый. 23 ліпеня пайшоў з жыцця Юрый Хашчавацкі. Вядомаму кінарэжысёру, сцэнарысту і грамадска-палітычнаму дзеячу было 78 гадоў. Хашчавацкі лічыцца адным з найбольш вядомых беларускіх аўтараў дакументальнага кіно. За сваю творчую кар'еру ён зняў больш за 30 дакументальных і мастацка-публіцыстычных фільмаў. Але найбольшую вядомасць яму прынёс дакументальны фільм з назвай «Звычайны прэзідэнт», створаны ў 96 годзе. Стужка, прысвечаная першым гадам кіравання Лукашэнкі, была знятая ў жанры палітычнага памфлету. Фільм атрымаў шэраг міжнародных узнагарод, а ў яго здымках удзельнічаў нават былы міністр унутраных спраў Беларусі Юрый Захаранка, які ў 99 годзе быў выкрадзены і знік без вестак. Хашчавацкі і сам не цураўся палітыкі. Ён быў чальцом аб'яднанай грамадзянскай партыі і адкрыта выступаў як апанент улады Лукашэнкі. Лукашэнкаўскія дэпутаты выпадкова паказалі сапраўдную катастрофу, якая адбываецца ў сельскай гаспадарцы. У афіцыйным тэлеграм-канале Палаты прадстаўнікоў памылкова апублікавалі дакумент, прысвечаны падзяжу буйной рагатай жывёлы і птушкі ў Віцебскай вобласці. Мы уважліва вывучылі гэтыя лічбы, і вось што цікавага там убачылі. Паводле унутранай статыстыкі, толькі за 6 месяцаў 26 года ў Беларусі пала амаль 77 тысяч галоў буйной рагатай жывёлы. І гэта
амаль на 2500 больш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Па паказчыку тэхналагічных страт найгоршая сітуацыя ў Гомельскай і Магілёўскай абласцях, але ж асноўная ўвага ў злітым дакуменце надаецца Віцебшчыне, і там больш за ўсё ўражваюць лічбы па свойскай птушцы. Нягледзячы на тое, што небяспечных эпідэмій сёлета не рэгістравалася, падзеж птушкі за паўгода склаў 2 мільёны 74 тысячы галоў, і гэта на 92 тысячы больш, чым летась. Таксама ў дакуменце ёсць адзін вельмі цікавы момант. На паперы паказана пэўнае зніжэнне падзяжу буйной рагатай жывёлы, аднак самі аўтары дакумента задаюць нязручнае пытанне. Маўляў, а ці не звязана гэта цудоўнае ацаленне віцебскага статка з тым, што Лукашенко пайшоў насустрач губернатару і абараніў аграрыяў ад кантролю органаў КДК, і ў выніку рэальны стан спраў стаў фіксавацца не так праўдзіва. Яшчэ адна схема, пра якую распавядаецца ў дакуменце, гэта утылізацыя жывёлы на мясапераапрацоўчых прадпрыемствах, на якую прыпадае каля 7,5% ад агульнай колькасці падзяжу. У дакуменце разважаюць, а ці не ёсць гэта легалізаваным каналам схаванага падзяжу? То бок, калі замест таго, каб фіксаваць смерць каровы на ферме, жывёлу ў агоніі тэрмінова вязуць на пераапрацоўку, каб штучна занізіць статыстыку смяротнасці. Таксама адметна, што 44% ад усіх памерлых жывёлаў гэта цяляты ва ўзросце да 2 месяцаў. Іх гібель выклікана не складанымі хваробамі, а адсутнасцю нармальнага догляду, дрэнным кармленнем і невыкананнем схем вакцынацыі. Што тычыцца дарослых кароў, якія складаюць 32% ад падзяжу, то галоўная прычына іх гібелі – гэта няправільнае кармленне. Аўтары падкрэсліваюць, што такая масавая страта маладняку азначае, што арганізацыі знішчаюць свой будучы патэнцыял для замены дойнага статка. Даецца нават невясёлы прагноз. Цытата. «Без ліквідацыі гэтай праблемы ўжо ў сярэднетэрміновай перспектыве вобласць сутыкнецца з дэфіцытам малака і ялавічыны». Канец цытаты. Невядома, хто менавіта з'яўляецца аўтарам гэтага дакумента, але напісаны ён па цяперашніх мерках даволі дзёрзка. Напрыклад, каб выправіць сітуацыю, у дакуменце прапануецца, зноў цытата, перайсці ад папяровага кантролю да рэальных мер. Аўтары прапануюць праводзіць раптоўныя праверкі ветэрынарных лабараторый, каб спыніць утойванне рэальных дыягназаў і скажэнне статыстыкі, а таксама ўвесці дыктат тэхналагічнага рэгламенту і праверыць, куды насамрэч ідуць бюджэтныя грошы, выдзеленыя на ветпрэпараты і дадаткі. Ну і ад сябе нагадаем, што ў маі мінулага года Лукашенко публічна лаяўся на сваіх чыноўнікаў і жахаўся, што падзеж жывёлы дасягнуў гістарычнага максімуму і пагражаў падначаленым звальненнямі і нават турмой. З таго часу прайшло ўжо больш за год, але, як бачым, нічога не змянілася. Чыноўнікі як працавалі, так і працуюць, Лукашенко як крычаў, так і крычыць, а жывёла як гінула, так і гіне. Беларускія ўлады выкацілі дзіўную заяву. Афіцыйны Мінск пахваліўся, што днямі праінфармаваў Варшаву о падрыхтоўцы на тэрыторыі Польшчы тэракту супраць нейкай беларускай актывісткі і яе сям'і. Паводле афіцыйнай версіі, адпаведную інфармацыю беларускае міністэрства замежных спраў атрымала ад сілавікоў і цяпер перадало яе палякам. Імёны падазраванага і яго меркаванай ахвяры не агучваюць, але паводле лукашэнкаўцаў усё рыхтаваў мужчына, які раней быў асуджаны ў Беларусі паводле шэрагу артыкулаў крымінальнага кодекса. Цяпер ён нібыта знаходзіцца ў Польшчы і быў нядаўна пазбаўлены дадатковай абароны і права пражывання. Лукашэнкаўскія дыпламаты сцвярджаюць, што злачынства мужчына збіраўся здзейсніць, каб адпомсціць нейкай жанчыне, якая не змагла дапамагчы яму захаваць права на пражыванне ў Польшчы. У Беларусі арыштавалі французскага адстаўнога вайскоўца, які захапляецца цягнікамі. І ўжо 3 месяцы ён знаходзіцца ў СІЗА. Француз Барыс шмат гадоў служыў афіцэрам у французскім войску, а пасля працягнуў кар'еру інжынерам у энергетычнай сферы. Мужчына захапляецца музыкай, але галоўная яго цікавасць з дзяцінства – гэта цягнікі. Пра іх адстаўны вайсковец нават пісаў шэраг артыкулаў для спецыялізаваных часопісаў. У красавіку гэтага года Барыс разам са сваёй жонкай прыехаў у Беларусь у турыстычную паездку, каб наведаць яе сям'ю. Але падчас гэтай паездкі Барыса затрымалі, і ўжо 4-й месяц родныя не маюць афіцыйнай інфармацыі пра тое, дзе менавіта знаходзіцца мужчына, у якіх умовах яго ўтрымліваюць і ці мае ён доступ да адваката. Пра абставіны паездкі і затрымання ў сацыяльных сетках расказаў стрыечны брат Барыса. Паводле яго, падчас знаходжання ў Беларусі Барыс пайшоў агледзець наваколле і сфатаграфаваць цягнік, каб пасля абмеркаваць яго са
сваімі сябрамі, якія таксама цікавяцца чыгункай. Як сцвярджае брат мужчыны, у гэты момант за барысам нібыта сачыў беспілотнік. Неўзабаве француза затрымала міліцыя. Стрыечны брат лічыць, што ўсё гэта адбылося без прычыны, і з таго часу сям'я не мае ад барыса ніякіх навін. Пры гэтым сям'я так і не атрымала афіцыйных дакументаў пра затрыманне мужчыны, і цяпер родныя спадзяюцца, што публічнасць дапаможа зрушыць сітуацыю з месца. Але часам зняволенне ў беларускай турме скончваецца трагічна. Цяпер стала вядома, што за кратамі памёр былы супрацоўнік КДБ Мікалай Варапай, асуджаны за шпіянаж на карысць Украіны. Паводле афіцыйнай версіі, яго затрымалі ў 17 годзе пры спробе перадаць украінскім спецслужбам сакрэтныя дакументы, звязаныя з вучэннямі Захад-2017. Званне і пасаду ў камітэце дзяржбяспекі не называлі, але падкрэслівалі, што Варапай быў высокапастаўленым супрацоўнікам спецслужбаў. У выніку мужчына быў асуджаны і адбываў пакаранне ў наваполацкай калоніі нумар 1. У студзені 24 года дзяржаўнае тэлебачанне паказала прапагандысцкі фільм пра яго справу, у якім Варапай прызнаў віну, заяўляў, што лічыць прысуд справядлівым і не збіраецца яго абскарджваць. Паводле праваабаронцаў вясны, у перыяд, калі палітвязням актыўна прапаноўвалі падпісваць прашэнне аб памілаванні, такую магчымасць атрымаў і Варапай, хоць палітвязням ён не лічыўся. У зняволенні ён меў белую бірку, якая апошнія гады выкарыстоўваецца для асуджаных па непалітычных артыкулах. Але пісаць прашэнне аб памілаванні Варапай адмовіўся, і пасля гэтага на вязня пачаўся ціск. Супрацоўнікі КДБ нібыта рэгулярна прыязджалі да былога калегі ў калонію, настойліва патрабуючы падпісаць адпаведныя дакументы. Паведамляецца, што затым Варапая змясцілі ў штрафны ізалятар, дзе гэтыя візіты працягваліся. Адзначым, што ў тэлесюжэце Варапай шчыра прызнаваўся, што найбольш баіцца памерці ў калоніі, але ў выніку так усё і выйшла. Паводле інфармацыі праваабаронцаў, Мікалай Варапай сканаў у 24 годзе падчас знаходжання ў ШИЗА. Магчымай прычынай смерці крыніцы вясны называюць інсульт. Лукашенко атрымаў у падарунак загадкавыя мільярды. Журналісты партала «Зеркала» заўважылі, што летась Беларусь атрымала больш за 5 мільярдаў рублёў, якія праходзяць у бюджэце з пазнакай бязвыплатныя паступленні ад замежных дзяржаў. То бок гэтая сума не пазыка і не крэдыт, а нешта тыпу падарунка, і вяртаць іх не трэба. Хто так шчодра папаўняе беларускі бюджэт, не ўказваецца, але верагодней за ўсё гаворка ідзе пра Крэмль. Падобныя бязвыплатныя паступленні ў беларускі бюджэт прыходзілі і раней, але тады сумы былі ў разы меншыя. Напрыклад, у 2020 і 2021 годах памер такіх паступленняў складаў усяго 500 мільёнаў рублёў, а рэзкі скачок здарыўся ў 2023 годзе, калі гэты артыкул даходу вырас амаль што да 5,5 мільярдаў рублёў. Таму, хутчэй за ўсё, гэтыя грошы папросту з'яўляюцца пуцінскай падзякай Лукашэнку за саўдзел у вайне альбо звязаныя з падатковым манеўрам у нафтавай сферы. Дарэчы, чакаецца, што ў гэтым годзе аналагічны падарунак будзе яшчэ большым, у раёне 7 мільярдаў рублёў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.